Вітаю спадарства ў Менску, 21 гадзіна. У студыі аб'ектыву Ярослаў Стешык. Распачынаем агляд галоўных навінаў. Гонар милицейского мундиру. Во всем, что возможно было. В наручниках согнули и били. Инвалида примушали взять вину на себе. Крым ваш? Только, наверное, обстановку какую-то накалила, в общем, в политике в наших странах. А больше особо ничего не принесло. Гадавіна спецоперации «Зеленых человечков». Жить стало лепей, калі верить дзяржаўнай статистицы. Максимум, что может предвыборный год сделать власти, это стараться напрямую влиять исключительно на доходы бюджетников. Зусім нядаўна Ігор Шуневич казаў пра інфармацыйныя атакі супраць міліцыі, ды выцек інфармацыі са зводак. А вось ягоныя падначаленыя зноўку дыскрэдытуюць Міністэрства ўнутраных справаў. У Клімавічах Магілёўскай вобласці міліцыянты білі мужчыну з інваліднасцю, каб той узяў на сябе падпал. Юлія Сельпук. Павіншавалі сваю жаночую палову са святам і 8 сакавіка прабел у навінавай стужцы Магілёўскага ўпраўлення ўнутраных справаў. Запомнім яго самі. Гэтыя пабоі Сергей Кабат атрымаў таго дня ў РУС гораду Клімавічы. Захотели, чтобы я на себя вину взял. Что я это сделал. Я от этого отказался, потому что это не мое дело руки говорить. Двое міліцыянтаў наведалі жыхара вёскі Асмолавічы, абвінавацілі ў падпале закінутага будынку мясцовай пошты. Я это не делал, да. И что, на вас били? Да. Почем? Ну, по всему, что возможно было. В наручниках согнули и били. Прызнання з мужчыны не выбілі, а ягонай сястры Наталі Трахімік паведамілі. Милиция его уже допросила, повезли его на лечение, признали его неадекватным, его поведение. Повезли на лечение в Могилевскую психиатрическую больницу. Санітар 11-го аддзялення псіхіятрыі засведчыў пабоі на целе Сергея. Гэтыя здымкі далучаныя да справы, накіраваную прокуратуру Клімавіцкага району с просьбою провести расследование избиения моего брата, как это Сергея Клімавічскім рода. Спадарня Наталья непакоіцца, што ў высвятленні праўды сілавікі могуць маніпуляваць праз дыягназ брата. Мой брат имеет 3-ю группу инвалидности и состоит на учете психиатра, потому что это, это последствия черепно-мозговой травмы. Праваабаронца Барыс Бухель адзначае, што выпадак не палітычны, таму шансы на расследаванне ёсць. Будут пытаться спасти честь мундира, пытаться спустить на тормозах. Но в данном случае надо настаивать на своем. Если будет дан отказ в возбуждении уголовного дела, обжаловать выше. Выпадкі збіцця міліцыя і ў міліцыі не адзінкавыя. Толькі з апошніх уздыманых намі збіццё ў Шчучынскім раусе Александра Шадрова, дарэмна вінавачанага ў крадзяжы. После того, когда начали уже там по голове бить, по плечам, я понял, что если чтобы меня они прекратили бить, я говорю, да, это я взял. Недалёка ў гісторыі избіццём Мінчука Іллі Зубені ў РУС Савецкага району столицы. Ногами по голове били, это все засвидетельствовано на судмедэкспертизе в новинках. Супрацоўнікі грамадскага пункту аховы правапарадку нумар 8 Ленинскага РУСу ў Магілёве пайшлі яшчэ далей. Меня избили сотрудники милиции очень сильно, что я терял сознание несколько раз. И еще ругались надо мной резиновой палкой. Ва ўсіх выпадках мужчыны змагаліся за пакаранне сілавікоў. Юлія Цельпук, Белсат. І ў працяг міліцэйскай тэмы. У Менску затрымалі расійскіх журналістаў, што планавалі прачытаць лекцыю беларускім калегам. Іх даставілі ў РУС Савецкага району, адкуль праз 3 гадзіны адпусцілі без складання пратаколаў. Прычыны яны не тлумачылі, маўляў, да нас паступіла арыенціроўка, што хтосьці скраў там у гандлёвым цэнтры нешта, і вот мы высвятляем, і так далей. То бок такія фармальныя адмазкі, можна так сказаць.
Беларуская ассоциация журналистов дапамагла затрыманым Павлу Никулину и Яну Патарскому знайсці адвокатов. Однако милиция все же забрала их презентационные материалы для проверки на экстремизм. Журналисты имели выступить у Менскім пресс-клубе у якости спикеров на открытой лекции для малых выданняў. Выданне «Молоко плюс», у якім працуюць журналисты, относится до типова нишевых, ды аб пытаннях международной политики, у прынцыпе, не піша. Сярод тэмаў контркультурнага альманаху – экстремизм, гвалт, наркотики, гендер, нацизм, секты, турмы ды іншае. Сёння ж у адным з менскіх бараў мелася адбыцца выстава маладых анархістаў пра лібертарныя ідэі мастацтва. Аднак напярэдадні ўладальнікі бару адмовілі ў правядзенні імпрэзы. Арганізатары выставы кажуць, што гэта адбылося з прычыны ціску з боку ўладаў. І да іншых тэмаў. Расія адзначае 5-ю гадавіну анексіі Крыму, без мітынгаў, аднак з народнымі гуляннямі і крымскай ежай. Але сённяшняя дата не можа быць святам для саміх жыхароў Крыму, у каго падчас захопу забілі сваякоў, у каго забралі зямлю ці прымусілі выехаць. Віталь Бабін. Ільмі Уміраў ужо больш за год жыве ў Кіеве, не маючы магчымасці вярнуцца ў родны Крым. У 2016-м супраць намесніка кіраўніка Меджлісу крымска-татарскага народу расійскія ўлады распачалі крымінальную справу за выказванне ў падтрымку цэласнасці Украіны. Если бы вы 4 или 4,5 года назад спросили, я бы сказал год-полтора и все закончится. Сейчас уже прошло 5 лет и конца не видно. Не бачыць канца і украінскае грамадства, асабліва цяпер, калі краіна актыўна рыхтуецца да прэзідэнцкіх выбараў, падкрэсліваюць адмыслоўцы. Конечно же, определенный уровень невосприятия ситуации с оккупацией присутствует, и поэтому есть болезненность в обществе, есть травмы. Аднак, калі для украінцаў пытанне Крыму гэта траўма, якая яшчэ не зусім загаілася, то для расейцаў сапраўднае свята. Нават нягледзячы на тое, што за 5 гадоў колькасць жыхароў нашай усходняй суседкі, якія лічаць карысным для Москвы далучэння Крыму, скарацілася з 67 до 39%. Сейчас там фантастический аэропорт. Моя сестра съездила, в прошлом году они ездили. Да. Они ездили по мосту по-новому. Да. Класс. Фактически это бесполезно было. Я бы оставил Крым, на месте. Это только, наверное, обстановку какую-то накалило, в общем, в политике в наших странах. А больше особо ничего не принесло. Аднак тады ў сакавіку 2014-го мала хто здагадваўся, да чаго прывядзе галасаванне аб далучэнні Крыму да Расіі. Пасля перамогі Еўрамайдану і змены ўлады ў Кіеве на паўвостраве з'явіліся расійскія зялёныя чалавечкі. Вооруженные силы России не входили в Крым. Они там уже и так находились. Фактычна пад рулямі аўтаматаў у Крыме адбыўся рэферэндум. Тады кіраўнік Расіі паабяцаў крымчукам захаваць усе асноўныя правы. Будет 3 равноправных государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский. Аднак па факце з 16 школаў з крымска-татарскай мовай навучання на пачатак верасня мінулага года засталося толькі 7 з 7 украінскіх ніводнай. У дачыненні крымчукоў, нязгодных з акупацыяй, завялі 95 крымінальных справаў. Дзесяткі асобаў трапілі ў турму, а дзесяткі тысячаў з'ехалі за межы радзімы. Многие из них сохранили украинские паспорта, те, у кого была такая возможность. Понятно, что есть бюрократические рогатки для временных переселенцев, хотя бы потому, что их достаточно большое количество, если учитывать переселенцев из Донбасса. Тым же крымчукам, хто атрымаў расійскія пашпарты, прэм'ер-міністр Расіі у свой час прапанаваў развязаць фінансавыя праблемы самастойна. Просто денег нет. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держите здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. І, напэўна, каб развязаць гэтую праблему, ў Крамлі знайшлі выйсце. Расійскі ўрад мае намер падлічыць эканамічныя страты Крыму за час, калі паўвостраў заставаўся ў складзе Украіны, каб праз міжнародныя структуры запатрабаваць у Кіева кампенсацыі. Віталь Бабін, Белсат. Беларусы могуць дазволіць сабе больш, чым год таму. Такія звесткі падае Нацыянальны статыстычны камітэт. Наколькі грамадзяне адчуваюць рост прыбыткаў на сабе, а не ў лічбах статыстыкі, і як дзяржава можа рэгуляваць гэты паказнік у будучыні, высвятляў Змейсер Міцкевіч. Паводле Белстату, рэальныя грашовыя даходы беларусаў у студзені сёлета выраслі ў параўнанні з аналагічным леташнім перыядам больш чым на 7%. Выходзіць, цяпер можам больш сабе дазволіць?
Рэальныя грашовыя прыбыткі – гэта паказнік, які ўлічвае ўсе магчымыя паступленні ў бюджэт чалавека. Заробак, пенсію, дивиденды, нават доходы от прыватной гаспадарки. Слово «реальное» означает, что это как бы номинальное значение, взятое с поправкой на инфляцию. То есть, грубо говоря, значит, если этот рост положительный, то, значит, да, то это означает, что вы можете товаров купить больше на эти же доходы, чем в прошлом году. И наколькі ж белорусы адчуваюць рост реальных доходов? Я этого никак не ощущаю. Доходы достаточно скромные. Ні на колькі трымаемся на тым жа ўзроўні, як і 2 года назад, як и 4 года назад. Вы же все прекрасно понимаете, что зависит от того. Доходы могут быть какие угодно, а какие еще расходы. Не очень выросли. Если честно, нисколько. Ну, у меня типа как была зарплата такая, но и осталась. Тым часам сярэдні заробак па краіне цяпер складае каля 980 рублёў, все яшчэ не дацягваючы да магічных $500. А прэм'ер-міністр Румас абяцаў, што сёлета ў сярэднім беларусы будуць атрымліваць 1025 рублёў, а бюджэтнікі 820. Серьезных источников для того, чтобы обеспечить фронтальное повышение всем не будет. Я думаю, что максимум, что может предвыборный год сделать власти, это стараться напрямую влиять исключительно на доходы бюджетников. То бишь это пенсии и зарплаты бюджетного сектора. Гэта можа сыграць негатыўную ролю ў эканоміцы краіны, асабліва з улікам ужо наяўнай інфляцыі за мінулы год, якая склала 5,6% і пакрысе працягвае расці. Атрымліваецца класічны выпадак. З пункту гледжання статыстыкі сітуацыя выглядае не так ужо і блага, але калі прыглядзецца бліжэй, то выходзіць, што, як той казаў, кошты в ліфце едуць, а мы па лесвіцы ідзем. Зміцер Міцкевіч, Белсат. І ў тэму прыбыткаў навіна, якая закране ўсіх. Заўтра ў Беларусі зноўку вырастуць кошты на бензін і дызельнае паліва на капейку за літр. Праз момант прагноз надвор'я на нядзелю.